Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Сёння аўторак, раніца, але скажу адразу, што застаўку праграмы Gender Gap пусцілі памылкова, таму што разам з доктаркай філалагічных навук і экс-загадчыцай кафедры тэхналогіі камунікацыі журфака БДУ мы будзем сёння размаўляць пра медыі, пра прапаганду і пра тое, чаму, уласна, варта ці не варта сёння паступаць на журфак, думаць пра журналісцкую кар'еру ў Беларусі. Прывітанне, Ірына. Добрый дзень. Ну, я думаю, што, канешне, без гендернага аспекта наўрад ці абыдзецца, таму што прапаганда, яна заўжды чапляе гендерныя стэрэатыпы, грае на гэтых гендерных стэрэатыпах, вядзе сваю брудную гульню, але тым не менш усё ж такі сёння ў нас не Gender Gap. Пакуль вы збіраецеся з думкамі, збіраецеся ля экранаў, нагадаю, што можна ставіць лайкі гэтаму відэа, можна падпісвацца на YouTube-канал Еўрарадыё, калі вы ў бяспецы, можна дзеліцца меркаваннямі ў чаце трансляцыі, мы гэты чат чытаем, цэнзурныя меркаванні па справе зачытваем і каментуем. Ну, давайте да журфака найперш. Да? У нас там ёсць яшчэ тэма пра грызню прапагандыстаў паміж сабой на другую палову праграмы, але ну вось журфак. Я так разумею, што гэта не адзіная школа беларускіх журналістаў, але галоўная. Ёсць яшчэ іншыя журфакі у іншых універсітэтах, вось, ну, але ў цэнтры ўвагі, канешне, будынак, які раней на Маскоўскай 15 там месціўся, цяпер на Кальварыйскай 9, здаравенны факультэт журналістыкі. І ён імкліва змяняецца. Ну, па-першае, натуральна, рэпрэсіі пасля 2020 года, з якімі звязаны сыход даволі значнай часткі прафесіяналу журфака. На нашых вачах знікаюць спецыяльнасці, раней запатрабаваныя. На журфаку засталося толькі дзве спецыяльнасці, гэта журналістыка і, уласна кажучы, інфармацыя і камунікацыя. Я чытаў, там неяк адбылася аптымізацыя, у журналістыку цяпер уключаюцца ўсе іншыя спецыяльнасці. Зараз таксама паглядзім, як гэта. Яшчэ адна важная дэталь, гэта тое, што знікла магчымасць платна навучацца. Ну і новы дэкан у 2023 годзе, здаецца, прызначаны, як бы таксама нейкі такі знак часу. Вось прыкладна я у агульных рысах абмеркаваў. Што вы думаеце, Ірына, наконт таго, куды змяняецца журфак, у які бок, калі ласка, без нецэнзурных выразаў? Ну, постараюся. Я думаю, што мой статус эксперткі абавязвае мяне не ўжываць нецэнзурныя словы. Постараюся. Так, сёння я не як гендерная экспертка. Гэта для мяне складана, бо я заўсёды гляджу на жыццё праз вось гэтую гендерную лінзу, але як чалавек, якая працавала больш за 20 гадоў на факультэце журналістыкі, там была кіраўніцай кафедры тэхналогіі камунікацыі. Ну і так усё ж таки паглядваю час ад часу ў той бок. Не скажу, што для мяне гэта вельмі актуальна. Я ўсё ж таки думаю, што нашы вось шляхі разышліся і з аднаго боку, можа, там і неяк баліць мне, калі я гляджу, што там адбываецца, напрыклад, перш за ўсё там на сваю кафедру, на сваю спецыяльнасць. Але ўсё ж таки, трэба быць у курсе, зразумела, што і журналісты пытаюць, а як там на журфаке, таму час ад часу паглядваю. Пачну з таго, што зараз абітурыенты думаюць, куды ім паступаць, і, канешне, я не хачу браць на сябе адказнасць, каб даваць парады іншым людзям, бо тады гэта будзе як быццам вось я там, значыць, кагосьці прымусіла паступаць альбо не паступаць. Я думаю, што тут кожныя павінны прымаць асабістае рашэнне, але ўсё ж такі, канешне, нейкай інфармацыяй я валодаю, і я вось менавіта так і бачу місію сродкаў масавай інфармацыі і Еўрарадыё ў прыватнасці. Гэта калі
медыя інфармуе, што адбываецца. А людзі самі прымаюць рашэння на падставе вось гэтай інфармацыі. Ну, тады я пачну, можа, з таго, а для чаго хтосьці хоча паступаць на журфак. Бо калі гэты чалавек хоча стаць журналістам, то гэта паступаць на журфак гэта не абавязкова. Вось сама, як буду, ну, хаця сама я выкладчыца, я скажу, што для таго, каб навучыцца пісаць добрыя тэксты, ствараць аўдыо альбо відэо-кантэнт журналісткі, ну, для гэтага не абавязкова вучыцца на журфаке. Можна вучыцца на любым іншым гуманітарным факультэце альбо нават на негуманітарным, і шмат сярод журналістаў сённяшніх тых, хто не сканчаў факультэт журналістыкі. Ну, гэта вечнае пытанне, што прасцей навучыць умоўнага доктара ці фізіка пісаць тэксты, пісьменна, цікава і гэтак далей. І вось ён са сваёй спецыялізацыяй будзе, напрыклад, пісаць тэксты на навукова-папулярную тэматыку ці пра медыцыну. Ці навучыць журналіста вось разбірацца у пэўнай сферы, і ён ужо з там 4-5 гадамі 6 журфака за спінай прыходзіць і нешта піша, ну, спецыялізуецца на нечым. І у гэтага пытання адказу няма, у прынцыпе, напэўна. Такая дылема ёсць, але я ўсё ж такі скажу і пра іншы бок. А вось калі ты хочаш стаць медыа-менеджерам, вось, напрыклад, калі ты бачыш сябе галоўным рэдактарам, вось тады журфак для цябе менавіта вось неабходзен. Бо чаму ты там будзеш вучыцца? Ты будзеш вучыцца не толькі як пісаць, як ствараць там медыа-тэксты. Я наогул думаю, што вось тэхналогіі, як што рабіць, яны так хутка устарываюць, што калі чалавек вось вучыцца 4 гады, ну, можа, тое, што ён вучыўся, а потым чалавек прыходзе на працу, а ўжо зусім іншыя тэхналогіі. Таму вось вучыць тэхналогіям гэта неправільна, але вучыць, як створана сістэма сродкаў масавай інфармацыі, што такое наогул журналістыка, як яна працуе, якая ў яе гісторыя, якія ёсць мадэлі медыяў, як гэта ў розных краінах і якія прафесійныя каштоўнасці павінны быць, вось гэта на самой справе можа даць журфак. І вось я думаю, што усе менеджеры, якія менеджеры і менеджеркі, медыа-менеджеры і медыа-менеджеркі, вось гэта, канешне, людзі, якім трэба менавіта журфакаўская адукацыя, бо яна, вось яшчэ раз, яна расказвае наогул, што такое медыа і якая ў іх місія. Слухайце, ну, але мне здаецца, што ў 18 гадоў, 17, калі людзі паступаюць, яны не бачаць сябе дакладна там галоўнымі рэдактарамі і медыа-менеджерамі. Вось менавіта да гэтага я і вяду, але калі вось чалавек проста хоча быць у тэлебачанні, як, на жаль, часта бывае, што вось гэты самы 17-гадовы хлопец альбо дзяўчына гаворыць, ну, я не ведаю, што там будзе далей, але вось хачу быць у тэлевізоре. Хачу, каб мяне, значыць, бачылі ў гэтым тэлевізоре. Ну, тады на самой справе, тады можна зараз ісці на той сённяшні журфак, які ёсць, бо калі табе там усё роўна, чаму цябе будуць вучыць, што там адбываецца, вучыць сябе будзе журналістыкі альбо на прапагандзе, бо як бы, ну, зараз жа з усіх высокіх трыбун гаворыцца пра тое, што не трэба саромецца гэтага слова, што так, мы, значыць, журналісты дзяржаўных медыа, мы, значыць, прапагандысты, і гэта і ёсць там нашая місія. І вось гэтым, і, значыць, студэнтаў мы павінны рыхтаваць як салдат інфармацыйнага фронту. Ну, вось калі цябе гэта задавальняе, але я скажу, што гэта не мае ніякіх адносін да сапраўднай журналістыкі, ну, тады ты можаш туды ісці. Ну да, вось салдаты інфармацыйнай вайны, гэта тыя, каго рыхтуе журфак, і фактычна я думаю, што гэта тлумачыць нават тое, што адбылося. Вот раней якія былі спецыяльнасці? Літаратурная работа, да? Там міжнародная журналістыка, аўдыёвізуальная камунікацыя, ну, вот, тэхналогіі камунікацыі, інфармацыя, камунікацыя і, уласна, друкаваныя медыі, наколькі я памятаю. Цяпер асталіся журналістыка, інфармацыя, камунікацыя. Уласна кажучы, это тыя, фактычна можна акрэсліць, якраз такі салдаты інфармацыйнай вайны. Адны
журналісцкай інфармацыйнай вайны, то бок вот стаяць у тэлевізары і лупіць гэтымі прапагандысцкімі штампамі, да? Іншыя нейкай такой вот піар інфармацыйнай вайны, да? Зразумела, што дзяржаўным медыям, всем вот пачынаючы ад самай апошняй раёнкі да там БТ, патрэбныя журналісты, вот выканаўцы, да, вінцікі, вось гэта іх мусіць рыхтаваць журфак. Вот ёсць замова, да, і ён вот іх рыхтуе. І зразумела, што гэтым самым дзяржаўным органам патрэбныя прэс-сакратары, людзі, якія будуць нейкім чынам займацца камунікацыяй, таму засталася вось гэтая спецыяльнасць інфармацыі і камунікацыя. Всё астатняе, ну, не патрэбны літаратурны рэдактар сёння. Ну, як бы можна без літаратурнага рэдагавання штампаваць прапаганду на телекі, да? Вось, значыць, гэта мы як бы адсоўваем і без гэтага. Ну і платная адукацыя, канешне, знікла. Да, вось гэта наогул, гэта, мне здаецца, першы раз. Вось у жыцці суверэннай Беларусі такога ніколі не было, каб не было менавіта платных месцаў. І я паглядзела ўсе астатнія факультэты, і журфак тут сумнае выключэнне. На ўсіх астатніх факультэтах платнае навучанне засталося. А там ужо залежыць колькі месцаў, ну, ад прэстыжу, пэўнай спецыяльнасці, пэўнага факультэту і гэтак далей, але ўсе астатнія факультэты, ну, нават факультэт філасофіі і сацыяльных навук, дзе таксама ёсць інфармацыя і камунікацыя, там інфармацыя і камунікацыя, там, мне здаецца, 12 месцаў бюджэтных і 20, альбо не 30, нават 30 месцаў платных. Толькі на журфаке вось гэтыя бюджэтныя месцы. Ну, гэта паказвае, што мне здаецца, што ідэалогія, яна перамагла нават нейкую эфектыўнасць, нават нейкую фінансавую устойлівасць і гэтак далей. Бо адказвацца, адмаўляцца самім ад вось гэтых платных месцаў, ну, гэта патрэбна вельмі такая, ну, вельмі такі ідэалагічны запыт на гэта. Ну, зразумела, што тыя студэнты, хто навучаецца платна, і калі гэта перш за ўсё мінчане, альбо там, ну, з больш такіх заможных сямей, гэтыя людзі, ну, менш такія паслухмяныя. Яны больш, яны, па-першае, патрабуюць эфектыўнай адукацыі, бо ўсё ж такі, ну, яны плацілі грошы, і зразумела, што ні ў каго там лішніх грошай няма. Яны патрабуюць, ну, як бы добрую адукацыю, каб былі добрыя выкладчыкі, каб былі там прафесійныя сувязі, каб было куды ісці на практыку, прычым у тыя месцы, ну, якія для іх цікавыя і гэтак далей. А па-другое, гэтыя людзі, ну, больш свабодныя. Адміністрацыя універсітэта не можа так на іх давіць, як яна давіць менавіта на бюджэтнікаў. Асабліва, калі гэтыя бюджэтнікі там жывуць у, значыць, гэтым абшчыжыцці і гэтак далей. Ну, гэта наогул людзі паднявольныя, і яны павінны рабіць тое, што кажа адміністрацыя. Важны момант гэта размеркаванне таксама, і цяпер всё большую папулярнасць навязваецца, да, вось гэтае мэтавае накіраванне, калі ты па размеркаванні мусіш працаваць не 2, а 5 гадоў. І гэта свайго кшталту платная адукацыя. Безумоўна. То бок сэнс у тым, што калі ты задумаеш гэтую мэтавую адукацыю сваю спыніць, вот перайсці куды-небудзь там, то ты мусіш вяртаць дзяржаве грошы за нібыта бясплатную адукацыю. Ну і як бы дзяржава гэта не хавае ўсяго, вось што кажа дэкан журфака цяперашні Алексей Беляев, предполагается, что все выпускники будут распределены в государственные СМИ. Все. Несомненно, что все государственные СМИ будут обеспечены необходимыми кадрами. Да, то бок журфак БГУ пачынае, ну, прынамсі, з 2023, да, калі упершыню не было платнага набору. Не было платнага на журналістыку, на інфармацыю, камунікацыю яшчэ заставаўся платны набор, а з гэтага года на факультэце наогул няма. Ну вось, і я як бы згадваю свой курс, які выпусціўся ў 2005 годзе, з якога Сергей Будкін размеркаваўся ў нашу ніву.
які цяпер узначальвае беларускую раду культуры, да? І вот можна параўнаць, да, 2005 і 2024, калі толькі дзяржаўныя медыі, няма ніякага платнага, ну, свабодны дыплом, там свабоднае размеркаванне, гэта ўвогуле нешта, чаго не мусіць быць, таму што все вот так вот кантралюецца. То бок журфак абслугоўвае вось гэтую дзяржаўную прапагандысцкую машыну. І мне здаецца, тут вось давайте пагаворым, давайте выйдзем на адрозненне паміж журналістыкай і прапагандай. Вось мне здаецца, што галоўнае адрозненне менавіта ў тым, што прапаганда яна абслугоўвае, да? Ну, у першую чаргу, вядома, улады. Тут інтарэсы людзей, якія пагаджаюцца, і інтарэсы людзей, якія гэтую працу замаўляюць, яны супадаюць просто на 100%. Адны атрымліваюць хвіліны на тэлебачанні, ільготныя кватэры, там крэдыты, да, грошы, там адпачынкі, а іншыя атрымліваюць адпаведна нейкае гіпатэтычнае ўздзеянне на людзей. Што вы думаеце наконт адрознення журналістыкі? Я згодная з вами пра тое, што прапаганда перш за ўсё гэта пра ўладу. Гэта не пра грамадскае меркаванне, гэта не пра людзей, а наогул прапагандай можа займацца толькі ўлада. І як яна гэта робіць? Яна перш за ўсё стварае інфармацыйную манаполію. Вось што зараз зрабіла ўлада, акрамя таго, што перавяла вось гэтых дзяржаўных журналістаў у ранг прапагандыстаў. Яна перш за ўсё стварыла неспрыяльныя умовы для незалежных медыа. Яна усіх там абвясціла экстрэмістамі, экстрэмісцкімі фарміраваннямі, усё гэта, значыць, крымінальная адказнасць і гэтак далей. Я маю на ўвазе, што прапаганда, яна ж не пра тое, што вось як быццам там будзе канкурэнцыя паміж там рознымі сродкамі масавай інфармацыі, і кожны будзе там старацца данесці свае, значыць, думкі, свае ідэі, і мы паглядзім, значыць, які выбар зробяць людзі. Не, прапаганда зусім не пра гэта. Яна менавіта пра тое, што ў яе інфармацыйная манаполія, усе астатнія яны зачынены, хто не хоча паўтараць вось гэтыя прапагандысцкія наратывы. Ну і яшчэ такі момант, прапаганда яна ж падманвае. Вось яна менавіта ў яе ёсць нейкая мэта, і вось каб гэту мэту рэалізаваць, яна усе сродкі для яе будуць добрыя. Калі трэба там штосьці не дагаварыць, яна не даскажа. Калі трэба штосьці там сфальсіфікаваць, яна гэта зробіць. Калі там, ну, трэба акцэнты неяк па-іншаму паставіць, яна таксама гэта зробіць. Таму я б вось дакладна бы гаварыла пра тое, што гэта такія полюсы, што прапаганда і журналістыка гэта зусім як бы розныя рэчы, і гэта, мне здаецца, першае, што павінна быць, ну, вось на гэтым журфаке здаровага чалавека. Вось калі прыходзяць першакурснікі, ім першае, што павінны гаварыць, што вось ёсць журналістыка, гэта менавіта прафесійная дзейнасць, у якой поўная інфармацыя, даставерная інфармацыя, якая фармулюе грамадскую думку, але ніколі не прымушае сваю аўдыторыю там штосьці рабіць, не маніпулюе сваёй аўдыторыі, а наадварот вельмі паважліва ставіцца да аўдыторыі, уступае з аўдыторыяй у дыялог, адказвае на пытанні, там падымае тыя тэмы, якія прапановвае аўдыторыі, гэтак далей. А ёсць прапаганда, і вось прапаганда гэта, ну, безумоўна, адмоўны від дзейнасці. І вось я вось гэта гавару, і вось думаю, ну, што мы як быццам зараз, ну, не ведаю, у далёкім мінулым, бо яшчэ у сярэдзіне 20-го стагоддзя вось менавіта еўрапейскія інтэлектуалы, калі асэнсоўвалі урокі гэтай другой сусветнай вайны, у тым ліку дзейнасць вось гэтага Геббельса, яго міністэрства прапаганды, вось яны тады дамовіліся, што не прапаганда, гэта дрэннае слова. Мы не будзем называць там штосьці такое, ну, што там прасоўвае нейкія ідэі, але прасоўвае на падставе этычных нормаў, мы не будзем называць гэта прапагандай, бо прапаганда гэта, безумоўна, вот адмоўная дзейнасць. І калі, ну, дзяржава гаворыць там вось маладым людзям, што вы прапагандысты, вы будучыя прапагандысты, і не трэба гэтага саромецца, ну, гэта вось на самой справе, калі на чорнае гавораць белае,
Ну вось менавіта так прапаганда і працуе. А што рабіць вось з гэтымі словазлучэннямі типа прапаганда здаровага ладу жыцця? Ну я вось вам адразу прыйдуць, скажуць, ну так можна ж прапагандаваць нешта карыснае. Я думаю, што гэта вось тое, што нам засталося ў спадчыну ад Савецкага Саюза, бо гэта на самой справе, ну, ў Савецкім Саюзе было. Але вось мы гаварылі пра іншую спецыяльнасць, пра інфармацыю, камунікацыю, пра прасоўванне. Я б рэкамендавала бы замяніць вось у такіх выпадках слова прапаганда словам прасоўванне. Канешне, напрыклад, а чым займаюцца актывісты? І там здаровага ладу жыцця, і, напрыклад, там экалагічных праблем і гендернай роўнасці і там правоў чалавека і ўсяго іншага. Яны займуюцца прасоўваннем нейкіх ідэй, але яны не падманваюць, яны не хлусяць, яны не ствараюць інфармацыйную манаполію. Ніхто не можа як бы нікому забараніць прасоўваць тыя ідэі, у які чалавек альбо арганізацыя верыць. Гэта як бы нармальна. То бок прапаганда у гэтых словазлучэннях гэта просто неудалае слово. Так, вот у Савецкім Саюзе ж там не было прасоўвання. Там все прапагандавалі. Так, як бы, да, так. Але... І гэта засталося вось ад Савецкага Саюза. Але вот правільна, слушна і ў еўрапейскім трендзе называць прапагандай нешта з адмоўным знакам, нешта, што не пакідае магчымасцяў для іншага меркавання, нешта, што навязваецца, нешта, за чым тырчаць у вушы нейкіх палітычных актараў. Вось нам пішуць у каментарах, карыстальнік Лайан піша, што прапаганда – это не атрибут власти, бывает и оппозиционная пропаганда, бездумная, вот главное отличие замалчивания. Я згодны, у прынцыпе, безумоўна, але справа ў тым, што апозіцыя – гэта пра ўладу. Ну, мы мусім разумець, што апозіцыя – гэта пра барацьбу за ўладу. І ізноў тут побач з прапагандай, окей, прапаганда апозіцыйная, да? Мы маем нейкі набор дзеянняў дзеля таго, каб некаму нешта навязаць у барацьбе за ўладу. Але апозіцыя можа дзейнічаць і не прапагандысцкімі метадамі, а абсалютна нармальнымі, як бы. І альбо можа быць агітацыя прапаганда, але менавіта ў перыяд выбарчай кампаніі. Вось калі там менавіта, ну не ведаю, там 50 дзён гэтая выбарчая кампанія, вось у яе перыяд можа быць агітацыя і прапаганда. Але тады, ну зразумела, што ты, як бы, калі ты гэтым займаешся, табе ўжо не такі давер, калі ты, напрыклад, сродак масавай інфармацыі. Бо зразумела, на чым ты баку, і, значыць, інтарэсы, там, альбо там добрыя рысы гэтага чалавека, альбо арганізацыі, ты, як бы, ты пра іх і расказваеш. І людзі, калі слухаюць такіх прапагандыстаў, яны, як бы, адразу ўключаюць крытычнае мысленне. Ну, вось, разумею, для чаго ты мне гэта гаварыш, ну, давай, гавары, але я вось уже сваё гэтае крытычны заслон гэтаму паставіў. А калі вось менавіта медыа, сродкі масавай інфармацыі называюцца прапагандысцкімі, ну гэта вось яшчэ раз, гэта як на белае гаварыць чорнае, і не разумець гэтага, ну гэта таму вось, таму, ну чаму можна навучыцца на тым журфаку, на якім вось усё, як бы, усё наадварот. То бок, і зноў, да, калі вы хочаце, ну так цвяроза, свядома ацэньваць працу медыяў, ёсць прапаганда, гэта дакладна нешта адмоўнае, гэта дакладна вам хочуць, вам, грамадству, там каму заўгодна, хочуць пракампасціраваць мазгі, нешта навязаць, неяк падмануць, так. Не пакінуць магчымасці выказацца іншаму боку. Так. І гэтаму вучаць сёння на журфаку, не хаваючы. Той же там Марков, про якого мы зараз паговорым, там ён кажа, цяперашні не ведаю, чаму канкрэтна там вучаць не была на занятках, але задача пастаўлена вучыць менавіта гэтаму. Да, яны кажуць, што яны менавіта гэтаму вучаць, наўрад ці яны вучаць нечаму іншаму. Ну, так. То бок, ну не, ну можа, там нейкія партызаны заселі такія, і на афіцыйных нарадах, канешне, Александр Григорович, мы там вучым салдат інфармацыйнай вайны, прыходзяць у
аўдыторыі такія, ну давайте, значыцца, вучыцца сапраўднай журналістыцы, да? Але ж ім павінны, ну, прыклады, яны павінны мець прыклады, ўсё ж такі, ну, наўрад ці яны вучаць на прыкладах незалежных СМІ, хутчэй за ўсё дзяржаўных СМІ, а там, ну, даволі шмат прапаганды, там яе болей, чым, як бы, ну, такіх прафесійных журналісцкіх тэкстаў. Таму ўсё ж такі сумняваюся. Да, я таксама сумнеюся, калі шчыра, без усмешкі про тое, чаму цяпер з такім, як бы, з такім, як это, пасылам, да, з такім зарадам, чаму цяпер могуць навучыць на журфаку, конечно, складана. Таму выснова нам тут вось пішуць, што не трэба таксама выказваць сваё меркаванне, трэба, значыцца, паведамляць інфармацыю і навіны. Але ўсё ж дазволю сабе выказаць сваё меркаванне, прамаркіраваўшы сваім меркаваннем. Вось мы на пачатку на самом размаўлялі пра тое, ісці на журфак, каб быць журналістам, ці ісці куды-небудзь у іншае месца, а пасля вучыцца пісаць. Выснова ўсё ж такі для цяперашняй Беларусі, да, маё меркаванне. Ідзіце у тыя галіны, якія вас цікавяць. Ось, я не ведаю, хобі было нейкая, матэматыка хорошо атрымліваецца, там фізіка, не ведаю, медыцына, ёсць схільнасць да біялогіі, да? Навучыцца пісаць вы зможаце пазней, калі, магчыма, вы будзеце думаць ужо у 20-30 гадоў пра нейкі шлях, нейкі паварот у жыцці. Я думаю, што тады на журфак пайсці па гэтыя веды пра сістэму медыяў, ну, на нейкі іншы журфак, які будзе там праз 10-15 гадоў. Пра то, як працуюць медыі, пра стандарты і гэтак далей, не будзе позна. Як бы мне здаецца, што журфак гэта можа быць нават для, і ў прынцыпе для такіх людзей 30гадовых было б гэта неблага. Таму што, ну, што сёння такое журфак? Гэта ты ў 17 мусіш вызначыцца, як ты правядзеш наступныя 9-10 гадоў. 5 гадоў мэтавага размеркавання і да гэтага 5 гадоў вучобы. Ты можаш 100 раз падумаць за гэты час, што ты памыліўся. Я яшчэ скажу, што там же змянілася вельмі шмат выкладчыкаў. Я вось зараз, калі заходжу на сайт і бачу там вось імёны і прозвішчы выкладчыкаў, мне здаецца, што там больш за палову тых людзей, з якімі я працавала, іх ужо няма. Там зусім іншыя прозвішчы. Вось я пайшла з журфака ў 21 годзе, ў канцы 21 года. А мне здаецца, я траціну прозвішчаў, ну, ужо не ведаю наогул, што гэта за людзі. Ну, можа, гэта нейкія выпускнікі журфака, але у іх яшчэ няма досведу, бо каб працаваць выкладчыкамі, ну, тут трэба не толькі універсітэт скончыць, тут трэба магістратуру, аспірантуру, напісаць, абараніць дысертацыю, мець там, значыць, працоўны досвед і гэтак далей. Але гэта прыйшлі людзі і такія, ну, зусім дарослыя людзі з іншых галін, якія не маюць ніякага дачынення ні да журналістыкі, ні да інфармацыі і камунікацыі. Ну, вось калі я, напрыклад, гляджу, хто зараз выкладае тыя дысцыпліны, якія я выкладала, менавіта у сябе на кафедры, а гэта былі аўтарскія галоўныя дысцыпліны, на якіх, як бы, трымаецца спецыяльнасць, якія я разрабатывала. Но гэта людзі, якія ніколі ў жыцці гэтым не займаліся, гэтымі праблемамі. Яны для іх не цікавыя, ім гэта, ну, вось не цікава, ім гэта не баліць, ну, гэта зразумела. І яшчэ, а які вось запыт зараз у краіне, у дзяржавы менавіта вось на гэтай спецыяльнасці. Калі журналістыка разумеецца як прапаганда, ну, а якая інфармацыя і камунікацыя? Вось у таталітарнай краіне ніякая інфармацыя і камунікацыя, як бы, яны, ну, не патрэбныя. Яны патрэбныя ў дэмакратычнай краіне, дзе на самой справе там з усімі ты уступаеш у камунікацыю, трэба там даваць нейкія аргументы, умець чуць людзей, адказваць там на іх запыты, ну, размаўляць з людзьмі. А зараз размаўляць з людзьмі не патрэбна. Зараз вон Губопік ёсць, і як бы Бондарова ёсць, і для чаго тут як бы з кімсьці размаўляць?
ну кантраляваная такая камунікацыя, але вось хочу з гэтай... Імітацыя камунікацыі. Я б нават бы сказала так, што гэта імітацыя і журналістыкі, і імітацыя камунікацыі. І вось менавіта же як бы зараз краіна, яна ж не сказала, што яна там ужо не дэмакратычная, не прававая, не сацыяльная дзяржава, але ўсё гэта толькі імітацыя. Гэта ж, ну вось, нельга ж паглядзець на Рэспубліку Беларусь, на Рэспубліку Беларусь і сказаць, вось прыклад сучаснай дэмакратычнай краіны. Канешне, не, гэта імітацыя, но гэтаксама гэта імітацыя навучанню журналістыкі і навучанню інфармацыі і камунікацыі. Вось, мне здаецца, што як бы рыба гніе з галавы, ёсць такая прыслоўе такое, да, і вось вы кажаце пра людзей, якія не займаліся камунікацыяй, цяпер выкладаюць у гэтай сферы, не не баліць ім, да. Так, уласна, дэкан прызначаны ў 23-м годзе на журфак, ён да журналістыкі не мае ніякага дачынення, да? Давайте паглядзім вось хвілінку відэа, якое падрыхтавала Беларуская асацыяцыя журналістаў, а мы знайшлі ў іх тиктоку, да, якраз прысвечаная гэтаму чалавеку. А что, если я за 1 минуту отговорю вас поступать на факультет журналистики БГУ с помощью информации от киберпартизан про декана факультета? В феврале 2023 года приказом ректора на должность декана факультета журналистики был назначен Алексей Беляев. Но уже спустя несколько дней на имя Андрея Короля была направлена официальная жалоба от преподавателей, в которой говорится, что ни по образованию, ни по трудовой деятельности новый сотрудник никакого отношения к журналистике не имеет. Авторы жалобы утверждают, что Беляев присвоил себе чужие работы для получения должности. Як бы, ну, калі так у нас з кіраўніцтвам факультэта, то чаму па-іншаму будзе на кафедрах? Гэта не значыць, што зусім не засталося прафесійных выкладчыкаў, але, ну, тут же я прыгадваю Григорія Заронка, які цяпер нешта выкладае, звязаная якраз, мне здаецца, з медыа-менеджментам у Полацкім дзяржаўным універсітэце, да? Ну, то бок, побач з тымі прафесійнымі выкладчыкамі, якія засталіся, як бы новае пакаленне цёртых прапагандыстаў. Што яны выкладаюць, абсалютна зразумела. Як бы вось гэтую всю інфармацыйную вайну. І 17, 18, там, 20-гадовыя студэнты, якія ў Беларусі, я ўпэўнены, нягледзячы на развіццё інтэрнэта, жывуць у пэўнай ізаляцыі, да, і бачачы гэта, бачучы умоўна паспяховых тураў, азаронкаў, якіх лебедзевых, да, якіх паказваюць пад тэлевізор, яны ходзяць такія, як каралі жизни. Азаронак, у прынцыпе, там вось што такое прапаганда, напрыклад, просты вам прыклад. Ён піша пра тое, што хто такія новая эліта в Беларусі, піша Азаронак. Ну і на яго думку гэта АМАП, Губазік, вайскоўцы, памежнікі, карацей, пагоны. Да, вось новая эліта гэта пагоны. Піша Азаронак. Я вот думаю, ну недастаткова ж просто сказаць, вот это новая эліта, да? Каб гэта стала новай элітай. Але вот журналісты, да, якія сёння працуюць у Беларусі, і журналісты, у якіх цяперашніх падлеткаў плануюць вырасціць на цяперашнім журфаку, яны мусяць займацца менавіта гэтым, вось выказваннем, апалагетыкай нейкай таго, што адбываецца ў краіне. Я скажу яшчэ пра тое, што універсітэт гэта нават не спецыяльнасць, якую там ты можаш атрымаць. Універсітэт гэта пра іншы погляд на жыццё, пра новы кругагляд, пра новых знаёмых, пра новыя сувязі, пра тое, што ты пачынаеш зусім па-іншаму глядзець на жыццё. І вось менавіта ў гэтым галоўная каштоўнасць універсітэта. І яшчэ універсітэт гэта пра свабоду мыслення. Так вось, ну якая свабода мыслення зараз можа быць на журфаку? І тут у мяне можа, ну такая, больш такая максімалісцкая пазіцыя, але ўсё ж такі я думаю, што ёсць вялікая розніца паміж, напрыклад, настаўнікамі сярэдніх школ і выкладчыкамі універсітэтаў. Бо школа, ну гэта тое, што патрэбна, без чаго
як бы немагчыма жыць, немагчыма там працаваць, жыць наогул, калі ў цябе няма гэтай сярэдняй адукацыі. І я вельмі разумею тых настаўнікаў, якія нават працуюць у той лукашэнкаўскай Беларусі і ўсё ж таки вучаць беларускіх дзяцей сапраўднай любві да радзімы, там вучаць чытаць, паважаць іншых людзей і гэтак далей. Але калі ўсё ж таки гаворка ідзе пра універсітэт, універсітэт гэта заўсёды выбар. Гэта не абавязкова. Ты можаш на самой справе пражыць і без універсітэта, і ты можаш свядома выбіраць гэты універсітэт, вось дзе табе на сабой справе будзе добра, і дзе ты атрымаеш то, што ты хочаш. А калі ты ідзеш вось по гэтаму шляху вось найменшага супраціву, што вось там не поеду там я ў іншую краіну, бо гэта складана, бо гэта патрэбны грошы, а вось тут ёсць універсітэт і нават вось бюджэтныя месцы, а я там добра вучыўся ў школе, а паглядзім, што будзе праз 4 гады, а можа праз 4 гады будзе новая Беларусі, не будзе ніякага размеркавання і ніякай прапаганды. Ўсё ж таки мне здаецца, што гэта у чымсьці падман. І вось калі менавіта зусім маладыя людзі ў 17-18 гадоў так пачынаюць разважаць, што вось як я магу, значыць, перахітрыць дзяржаву, гэта як бы не лепшы шлях у прафесію, менавіта ў прафесію звязаную журналістыкай, з камунікацыяй. І я ўсё ж таки думаю, што вось тут, ты перш за ўсё кожны чалавек адказвае за свой выбар. Думаю, што ўсё так. На жаль, выбар трэба рабіць вось у такім малым, юнацкім, падлеткавым узросце. Канешне, я думаю, бацькі могуць дапамагчы, але выбар складаны. Тым больш, што уласна кажучы, перашкоды на шляху людзей, якія робяць выбар на карысць іншых краінаў, іншых універсітэтаў, яны з'яўляюцца власна ледзь не кожны дзень. Напрыклад, сёння трэба рабіць, мне здаецца, апастыль месяц, і шмат хто ўжо проста не паспее гэтага зрабіць у межах прыёму у універсітэты іншых краінаў. То бок улады просто поставілі фармальны такі бар'ер. Вось хто паспее, той паспее, хто не паспее, той не паспее. Палякі, напрыклад, адказваюць магчымасцю падавацца без апастылявання, таму што разумеюць, што адбываецца ў Беларусі. Але чым далей там умоўна на захад, тым менш разумення, і менш выбара. Тут яшчэ можна сказаць пра Расію, што на самой справе Расія можа быць вельмі такім прывабным месцам зараз для беларускіх абітурыентаў. Між іншым, там таксама можна вучыцца бясплатна, але глядзіце, там няма гэтага размеркавання. Вось нават у Расіі там няма размеркавання. Калі ласка, вось вучыся за бюджэтныя грошы, але ты больш нічога не павінен. Будзе вельмі добра, калі ты застаешься ў прафесіі, на самой справе вось будзеш зарабляць сябе на жыццё тым, чаму ты тут навучыўся, але як бы ніякіх патрабаванняў вось працаваць у дакладным месцы няма. Таму вось, на жаль, тут таксама можа быць. І вось гэта паказвае, што беларуская дзяржава, яна губляе нават вось тых студэнтаў, тых абітурыентаў, якія маглі б заставацца ў Беларусі. Давайте на гэтым, мне здаецца, ўжо мы шмат размаўлялі пра журфак, давайте нейкі час таму, што адбываецца, прысвецім таму, што адбываецца ўнутры беларускай прапаганды. І вось мяне направду здзіўляе тое, што адбываецца, таму што высветлілася, што ніякага адзінства у прынцыпе там няма. Нам вось уяўлялася недаўна, што беларускія медыі незалежныя, яны канкуруюць паміж сабой, у іх вось у кожнага свая пазіцыя, яны рэальна там хочуць хутчэй. Гэта нармальна. Але ў гэтым іх папракалі, таму што з іншага боку на інфармацыйнай вайне супраць іх уяўлялася, што такі маналіт беларуска-расійскі, у якога адна пазіцыя, якая з усіх пушак, з усіх гармат як бы даводзіцца да людзей, і гэта быццам бы больш эфектыўна. Гэта дазваляе
выйграваць, хаця я не ўпэўнены, што яны выйграюць. І вось Александр Кнырович, які сюда час ад часу таксама прыходзіць, ён любіць казаць, як ён быў там адзіным гледачом на 40-й хвіліне стрыма там Азаронка, Лебедзевай і каго-небудзь іншага. Вось, то бок, ну, гэта вось адзіная маналітная пазіцыя, не тое, каб яна неяк запатрабаваная ў беларускага гледача, у шырокага. Але тым не менш аказваецца, што гэтай еднасці няма, і вось проста на нашых вачах разгортваецца змаганне відаць нового міністра інфармацыі Маркова, таму што тэлеграм-канал Графач приписывается менавіта яму супраць таких персонажей інфармацыйнага парадку дня, як Светлана Жгімонт, як Ольга Бондарова, як Эльвіра Мерсалімова, у пэўным сэнсе як Азаронак і Лебедзева, да, на іх ідуць наезды, калі яны дазваляюць сабе выказвацца, крытычна ацэньваць нейкія рашэнні. І змаганне гэта пачалося неспадзявана вакол славянскага базара. У Расіі і далей вось праз гэтых прарасійскіх актывістаў крытыкуецца спіс удзельнікаў канцэртаў, тых, хто будзе выхадзіць там на галоўную сцэну, на іншыя сцэны славянскага базара. І Марков выступае в абарону, як бы, і піша, што час такіх допісаў, час такіх рашэнняў крытычных вот з вашага боку ён прайшоў. Все, забудьте. І вось я думаю, што гэта азначае? У меня ёсць версія. Перад тым, як я дам вам адказаць на гэтае пытанне, у мяне ёсць версія, што Маркова папрасілі зверху, як это даручылі яму, стварыць нейкую вот такую прапаганду, якую б людзі глядзелі, да, ад якіх бы іх не цягнула ванітаваць, вот, а якую можна было б глядзець. Таму што цяперашняя беларуская прапаганда, вось толькі што пару хвілін таму я сказаў, гэта адзін глядач і той Александр Кнырович, які адмыслова прыйшоў што-небудзь напісаць Азаронку там у каментарыях, каб его падсадзіць на каней. І вось у гэты, я не знаю, ТЗ у гэтае, да, у гэты вот план зрабіць прапаганду, якую б глядзелі, Азаронак не вписывается. Бондарова даносіцца там з прарасійскай Мерсалімавай і з Жгімонт, якая не разумее слова спампаваць і ўвогуле супраць беларускаму, не вписываются, да? Што там ужо зрабіла Лебедзева, не ведаю. У параўнанні з Азаронкам яна мне здавалася прынамсі таксама прапагандай з чалавечым абліччам нейкім. Вось, але таксама яе вось у гэтую, значыцца, адсунуць на нейкі другі план, таму што глядзець гэта немагчыма. Беларускі глядач не хоча гэта глядзець. Ці згодныя вы з такой ацэнкай? Так, у большасці згодная. Вось на самой справе тых, каго вы пералічылі, ну гэта нават вось не медыапісьменнасць, гэта медыагігіена. Вось вы гаварылі, што ванітаваць, я таксама вось калі я штосьці гляджу іх па вось даследчыцкіх справах, но у мяне потом заўсёды жаданне пайсці памыць рукі, і гэта настолькі маргінальныя асобы. Ну вось я так для сябе называю Бондарову Шарыкавай, вось калі ўспамінаю сабачае сэрца, вось гэта менавіта быў такі Шарыкаў, які нічога не ведаў, але як бы судзіў пра ўсё і абражаў усіх людзей, каго ён не разумеў. Вось Бондарова гэта такая сучасная Шарыкава, і, на жаль, не толькі яна. І так, гэта на самой справе за межамі, за рамкамі усяго магчымага. Гэта беларусы і беларускі дакладна глядзець, слухаць, чытаць не будуць, бо гэта, прамыя абразы, гэта вось калі на белае чорнае, гэта там, калі вось крыўдзяць людзей, гэтак далей. Но я думаю, што выхавацелькі ў дзіцячых садках, яны вось там 3гадовым дзецям гавораць, што там нельга. Так нельга, да. Да, нельга вось такія словы прамаўляць, нельга людзей крыўдзіць, нельга там смяяцца з таго, што чалавек там вось так выглядае, альбо там, я не ведаю, акуляры носіць, альбо вось у яго такая там манера гаварыць і гэтак далей. Но вось гэта на самой справе там у 3 гады дзеці як бы разумеюць, і калі
калі на тваіх вачах і там і з тэлеграм-каналу і з экранаў дзяржаўнага тэлебачання ты вось бачыш, як папіраюцца усе гэтыя нормы, ну, акрамя жаху, акрамя таго, што вось там дайце я сайду з гэтай як бы краіны, дзе такое магчыма, но ніякіх іншых як бы эмоцый быць не можа. І так я згодная, што гэтых людзей хто глядзіць, альбо вельмі такі вузкая група, ну, сапраўдных ябацек, і перш за ўсё, ну, напэўна, іх там сяброў, і вось можа, не ведаю, там незалежныя журналісты, даследчыкі, тыя, хто вось працуе, антропологи, да, я думаю, антропологи, вось людзі, які іх вывучаюць у асветніцкіх альбо вось таких культурных мэтах, каб вось потом артыкул напісаць. І я таксама на гэта гляджу і думаю, што, канешне, вось падручнікі трэба пісаць, якой не павінна быць журналістыка і чаго ні ў якім разе не павінна быць у 21 стагоддзі і гэтак далей. Ну, тады гэта значыць, што атрымліваецца? Гэта значыць, што вось гэтых людзей пусцілі масава на тэлебачанне у 2020-2021. Там же з'явіліся яшчэ менш заўважныя людзі, якія ведуць там калонкі розныя, такія YouTube-блогі, просто фантастычныя. Але цяпер яны адчуваюць, што час змяніўся, да? Яны адчуваюць, што тое, што як бы спрацавала на гэтую новую эліту, якую яны, значыцца, самі, дарэчы, кукушка хваліць петуха, пакуды хваліць он кукушку, да? То бок мы вас абвесцім новая эліта, а вы нас будете глядзець, да? Напрыклад, вось так это можа працаваць, магло працаваць, але яны разумеюць, што не працуе, і спрабуюць, ну, я не ведаю, зрабіць гэтую прапаганду з чалавечым тварам. І гэта, відаць, значыць, што прапаганда палепшыцца. Будзе, ну, стане больш разумнай, больш разнастайнай, Ну, і нават больш прывабнай і, магчыма, больш эфектыўнай. Так, я таксама так думаю, што і з прыходам Маркава і з надыходам Петкевіч назад усё ж такі вось такога маргіналу, ну, не будзе ўжо зараз. Тым больш хутка выбары, і трэба ж размаўляць з кім? Вось са звычайнымі беларусамі. Ніякія звычайныя беларусы не будуць глядзець за ронкай ту кампанію, якую вы назвалі, бо гэта, ну, адзін раз можна паглядзець гэта цырк, але потым, ну, ты разумееш, што гэта дакладна штосьці тое, што вось лепей не чапаць. І так трэба размаўляць з вось гэтымі, ну, іх час ад часу называюць нявызначыўшыміся людзьмі, з людзьмі, якія, ну, думаюць, што а вось як бы жыць сваім прыватным жыццём і не вельмі ва ўсё гэта улазіць, і вось добра як бы жыць у добрай краіне сваім добрым жыццём. І вось менавіта для такіх людзей, ну, канешне, там патрэбна больш нармальная прапаганда, больш прыватная, а тая, у якой ёсць, ну, хаця б там нейкае падобие вось гэтай павагі да гледачоў, павагі да чалавека, дзе гучаць нармальныя нейкія словы, дзе людзі аб'ядноўваюцца не на падставе нянавісці, а можа там на падставе любові да не да Лукашэнкі, а да, ну, можа, краіны, там можа там нейкіх сімвалаў краіны і гэтак далей. І вось менавіта для таго, каб, ну, ўсё ж такі наладзіць нейкую камунікацыю вось менавіта з гэтымі людзьмі, каб зрабіць прапаганду. Вось час ад часу пытаюць, а ці эфектыўная беларуская прапаганда? Не, яна вельмі мала эфектыўная. Канешне, яе не трэба недаацэньваць, яна ўсё ж такі нейкі ўплыў мае, але калі б яна была больш разумная, яна б магла б
мець, канешне, значны больш значны ўплыў. І вось я баюся, што зараз яна будзе займацца чым? Яна будзе нармалізаваць як бы жыццё ў краіне. Яна вось, значыць, больш не будзе дапускаць такіх бондаровых і ўсіх астатніх, і яна будзе гаварыць: ну глядзіце, ну у нас же добра, і мы ўсе добрыя, і мы тут такія нармальныя, глядзіце, у нас няма вось гэтых, значыць, вось ненармальных такіх, которые там гаварылі такія рэчы. У нас як быццам усё добра. І вось гэта нармалізацыя вось той сітуацыі, якая ёсць у Беларусі, вось мне яна здаецца даволі небяспечнай, бо людзі захочуць нармалізацыі. Но на самой справе ж гэта ж вельмі як бы, ну, па-чалавечы не глядзець кожны раз вось на тое, што адбываецца, напрыклад, ва ўкраіне, вось тое, што учора было, альбо там не думаць у чарговы раз пра палітвязняў, а думаць, вось, я не ведаю, пра славянскі базар, пра тое, што лета, пра тое, што там грыбы растуць і гэтак далей. І гэта вось па-чалавечы, і вось гэтая нармалізацыя таго, што адбываецца. Вось я думаю, што прапаганда можа зараз па гэтаму шляху пайсці. Ну, паглядзім, канешне, што будзе. Пакуль што гэтага не дужа заўважна, но, магчыма, спроба пераключыць парадак дня на славянскі базар, яна хіба што нейкім чынам адчуваецца, звязаўшы яго з вот нейкім пэўным скандалам, да? Але гэта ўсё па-ранейшаму перыферыйна і немагчыма ж забараніць усіх блогераў. Усё ж такі хтосьці павінен застацца, гэта ж не можа быць толькі Бондарова і тых, каго вы пералічылі. Там і так як бы дэфіцыт. Вот таксама яшчэ вельмі коротка скажу, калі вы гаварылі пра тое, што вось патрэба ў кадрах для журфака БДУ, гэта ж паказвае дэфіцыт кадраў на месцах. Гэта паказвае, што там, ну, зусім не ўсе месцы занятыя, і, значыць, не ўсе там хочуць працаваць. Я думаю, што, дарэчы, ваша вось агаворка пра любоў да Лукашэнкі, да, пасля вы сказалі любоў да Беларусі, але мне здаецца, што ізноў жа якраз такі цяпер прапаганда спрабуе намацвае вось гэты аб'яднаць нейкім чынам людзей вакол менавіта любові да Лукашэнкі. Таму што масава адзначаецца 30годдзе там з рознымі конкурсамі, з рознымі падзеямі, 30годдзе прыхода яго да ўлады, як прычым 30годдзе беларускай дзяржаўнасці, якая, ну, направду мае 1000 гадоў, і нават у 90-е пачаўся і новы этап не ў 94-м годзе. Але я думаю, што пра гэта любоў да Лукашэнкі, як яна рэалізуецца, як яна стасуецца з традыцыйнымі каштоўнасцямі, мне будзе што сказаць у наступны аўторак, калі мы сустрэнемся ўжо у праграме Gender Gap. Вось, а сёння мы развітаемся з вами, шаноўныя слухачы і гледачы. Перад тым скажу, што наступны госць у нашым эфіры гэта Александр Фрыдман, літаральна праз 5 хвілінаў, таму ўжо час нам сапраўды развітвацца. Дзякуй вялікі, што слухалі нас, дзяліліся сваімі думкамі. Будзем сачыць за тым, як працуе прапаганда, развенчваць яе і тлумачыць вам, што адбываецца. Да пабачэння. Ірына Сідорская, экс-загадчыца кафедры тэхналогій камунікацыі БДУ, доктарка філалагічных навук, была ў нашым стрыме. Да пабачэння, Ірына. Да пабачэння.